дыпламант раённага агляд-конкурсу размоўнага жанра майстры слова, дзяржаўнай установы культуры, Іўеўскі цэнтр культуры і вольнага часу, Бабкоў Сергей. Легенда хутар Людмілін, Іван Пракопчык. У сям'і аднаго з уладароў маёнтка Іўе выхоўвалася сірата Людміла. Яшчэ будучы немаўляткай, яна засталася без бацькоў. Апошнія загінулі ў час эпідэміі халеры. У новай сям'і яе прынялі і выхоўвалі нараўне са сваімі дзецьмі. Людміла адчувала материнскую любоў са стороны прыемных бацькоў. З павагай і любоўю адносілася да сваіх выхавацеляў, здоровых людзей, сябравала з мясцовай моладдзю. І вось аднойчы сустрэла прыгожага і статнага юнака суседняга маёнтка, і быццам бы жарам абдало абоіх. Успыхнула сапраўдная любоў, якая з цягам часу перарасла ў моцную сям'ю. Юнак меў добрую адукацыю і працаваў у віленскім судзе. Прыемныя бацькі былі вельмі задаволены выбарам сваёй Людвісі. З гэтай нагоды яны падарылі маладой пары участак маёнткавай зямлі і пабудавалі на ёй дом. Мясціна была вельмі прыгожая. Пакуль малады гаспадар займаўся дзяржаўнымі справамі, пані Людвіся вяла гаспадарку і ўмела кіравала. Як успамінаюць старэйшыя людзі гэтай мясцовасці, пані Людвіся мела мяккі характар і асабліва любіла дзяцей. А як кажуць у народзе, хто любіць дзяцей, той не бывае кепскім чалавекам. Гэта і сапраўды было так. У час вялікіх святаў, каляды, Новы год, Вялікдзень, пані Людвіся сабірала ў сваёй хаце сялянскіх дзяцей. Разам з імі пела песні, расказвала цікавыя гісторыі, танцавала і асабліва смачна частавала. Асоба запамінальнымі былі дні сёмухі. Пастушкі, якія пасвілі дваровыя каровы, у той дзень плялі вянкі з маладых бярозавых галінак і кветак і надзявалі іх на головы каровам. Апошнія ішлі ў двор на абедзеную дойку. Пані Людвіся сустракала каля брамы, узрадаваная, асвячала святой вадою статак. Давала падарункі, а само собою на стале чакаў смачна прыгатаваны абед. Пані Людвісі быў вельмі мяккі характар. Калі яна даведвалася, што суседзі сварыліся, то прыходзіла да іх, каб супакоіць. Заўсёды ў такіх выпадках яна ўсклікала: «Людзі, будьце добрымі паміж сабою! Прабачце суседу за немалаважныя учынкі, знявагі! Усе мы должны ведаць, што ўсе мы ходзім пад адным небам. Усім хопіць месца на гэтай святой зямлі». Гэта і сапраўды была святая зямля. Нават абраз Маці Божай Вострабрамскай, як памяць аб сваіх родных, стаў аднаўляцца. Святар мясцовага касцёлу аслужыў святую імсу і абсвяціў суд Божы. Сюды ішлі людзі памаліцца. І вось прыклад. У Іўе жыў жонкай вельмі недалучны гаспадар, бо жыў вельмі бедна, бо кожны зроблены грошы ён пакідаў у карчме. За такую ганебную звычку яго і за чалавека ніхто не лічыў. Калі жонка даведвалася пра абраз Маці Божай Вострабрамскай, яна ўзяла свайго недарэчнага мужа за каўнер і зацягнула ў Людмілін двор. Там з вялікай знявагай была ўчынена прысяга. З той пары гаспадар ператварыўся ў добрага сем'яніна. Праз якісьці час Людміла з двума сынамі пераехала да мужа ў Вільню. Маёмасць засталася іншым людзям, а назва засталася ранейшая – хутар Людмілін.